Час Вялікага посту дадзены вернікам, каб добра падрыхтавацца да святкавання самага вялікага свята ў хрысціянстве – Пасхі. Пост, малітва і міласціна – гэта тры асноўных элемента рэлігійнага жыцця, якія памагаюць нам практычна рэалізаваць сваю веру. Каталіцкі касцёл заклікае людзей быць больш міласэрнымі і уважлівымі да Божага Слова. Хотя одежда у нас покуты, то радостно в сердце. Bo через Wielki Post my готовимся к Пасхе. Через крещение мы принадлежим Христу. Христос отдает свое житие, страдает за наши грехи, как мы могли жить вечно, как и для нас было воскрешение. И это важный час для каждого верующего человека. Тыдзень перад Пасхай называецца Вялікім тыднем. Ён пачынаецца пальмовай нядзеляй або вербнай, як прынята называць у Беларусі. У гэты дзень успамінаецца ўрачысты ўезд Хрыста ў Іерусалім. Людзі, каб аддаць пашану Месіі, ускладалі да яго ног пальмовыя галінкі і ўсклікалі «Гасанна, сыну Давіда». У Беларусі не растуць пальмы, таму вернікі здаўна ўжываюць на вербніцу галінкі вярбы. Яны іх упрыгожваюць кветкамі ці каляровымі стужкамі. Няма сумненняў, што такі звычай гэта ўжо не проста частка рэлігійнай традыцыі, але і элемент нацыянальнай культуры, які трэба берагчы і шанаваць. Сегодня немножко и дождик тоже нас освещает, правда? У віцебскай парафіі Езуса Міласэрнага вербачкі асвяціў біскуп Уладзіслаў Блін. Варта нагадаць, што касцёл Езуса Міласэрнага 18 чэрвеня будзе афіцыйна абвешчаны новай катэдрай. Гэта падзея несумненна сведчыць пра ўваскрашэнне каталіцкага касцёла на Віцебшчыне пасля перыяду атэістычных ганенняў. Біскуп Уладзіслаў, звяртаючыся да вернікаў, выказаў сваю радасць з гэтай прычыны, а таксама падкрэсліў еднасць усіх хрысціянаў, якія сёлета святкуюць вербніцу ў адзін дзень. Я вас люблю и улыбаюсь для вас, и смотрю на всех, и всех вас вижу. Я рад и счастлив, что вы пришли сегодня хвалить Пана. Урачысты ўваход Езуса Хрыста ў Іерусалім быў з энтузіязмам успрыняты натоўпам. Людзі віталі свайго збавіцеля. Але праз некалькі дзён той самы натоўп ужо крычаў «Укрыжуй яго». Пасля пальмовай нядзелі наступіла Вялікая Пятніца. Час цярпення, укрыжавання і смерці Божага Сына. Гэты момант гісторыі нашага збаўлення добра адлюстраваны ў каталіцкай традыцыі. У паставах вернікі вырашылі арганізаваць крыжовы шлях вуліцамі горада. Гэта już nasza уже taka maleńka pastałska tradycja, że один раз na przeciągu Wielkiego Postu przeżywałem to nabożeństwa na ulicach города, aby być bliżej ludzi, aby się nasze przycharzanie mieli możliwość ukluczyć samego siebie w te zdarzenia związane z muką i z cierpieniem Jezusa Chrysta. У храмах на сценах змяшчаюцца стацыі крыжовага шляху. Таксама існуе традыцыя песняў жальбы. Вельмі часта, калі на набажэнстве збіраюць мноства людзей, яны праводзяцца за межамі касцёла. Крыж у працэсіі неслі па чарзе жыхары розных вуліц паставаў. Вуліцы, па якіх мы ідём, упрыгожаныя, напэўна, вы ўжо бачылі, як гэта робіцца. І звычайна жыхары гэтых вуліц, праваслаўныя, католікі, ці пратэстанты, ці атэісты, яны выходзяць на вуліцы, выходзяць ля свайго двара, звычайна сустракаюць, або ідуць пасля за намі следам. І яшчэ бывае так, што яны ўпрыгожваюць свае дамы. Гэта значыць, што у дамах яны ставяць на акно абраз, упрыгожваюць дамы рознакалярованы агеньчыкамі, лентамі, кветкамі. Усё залежыць ад таго сезонаў, які адбываецца крыжовая дарога або іншыя мерапрыемствы на вуліцах горада. Урачыстасць малітвы падкрэслівала прысутнасць ратаўнікоў з МНС і скаўтаў. Цудоўна тое, што сёння ў Беларусі можна адкрыта вызнаваць сваю веру, нягледзячы на месца працы ці розніцу ў светапоглядах. Любая христианская традиция имеет большое значение для любого верующего.
Скауты – это парафияльная группа, которых главный у нас является Бог. Поэтому мы сегодня участвуем в крыжовной дороге. Наша задача также присоединить, позвать молодежь, призвать к скаутингу, потому что это очень интересно. Крыжовы шлях – гэта не маніфестацыя і не дэманстрацыя. Гэта перш за ўсё малітва і спроба напомніць людзям пра неабходнасць навяртання. Немагчыма ўсё жыццё пражыць толькі ў радасці і бесклапотнасці. На кожнай стацыі чытаюцца разважанні. Гэта разважанні не толькі звязаны з мукай Езуса Хрыста, але ў першую чаргу яны звязаны з нашым жыццём, з тымі балючымі праблемамі, якія ёсць менавіта ў нашым жыцці. Гэта асаблівыя духоўныя рэкалекцыі для нас. Езус, Божы Сын, стаў чалавекам, каб чалавек стаў больш Божым. Езус сёння нашая адзіная надзея і адзіны паратунак. Ён ведае, што такое невыносны боль. І ён ведае, як быць шчаслівым. Ён мае душу і цела. Ён мае поўную ўладу ў сваім валадарстве, таму што ён наш Бог. Кожны чалавек адчувае ў сэрцы, калі ідзе па нашаму гораду, адчувае ў сэрцы радасць ад таго, што ён можа памаліцца за ўсіх гаражан. І адначасова смутак аб тым, што церпячы Езус цярпеў за ўсіх нас і ў муках сканаў на крыжы дзеля таго, каб нам даць збаўленне. Все скорбят, но и все одновременно знают, что к нам приближается все-таки, что Христос воскрес. И что хотя бы последние дни мы тоже вместе переживаем за все это. И то, что это как все он сходит по всем улицам, и все выходят, то, что действительно все показывают свою скорбь, то, что все действительно это переживают, и что это было. Дорогий брат, дорогая сестра, Святое Писанне кажа, што для Бога няма немагчымых рэчаў. Гэта праўда. Але аднаго ён не можа – збавіць цябе без цябе. Адкажы Богу так. Прымі яго запрашэнне. Ён чакае і моцна цябе любіць.